Елена. Вітаю спадарства, вітаю усіх, хто нас глядзіць у прамым эфіры, а таксама тых, хто будзе глядзець нас у запісу. І нагадваю, сённяшні эфір таксама будзе сёння даданы на канал Народнай Грамады. Не забывайце ставіць падабайкі і пакідаць свае каментары. Сегодня мы находимся возле замка Каменец-Подольский с акцией, посвященной поддержке наших политических заключенных, а также политически репрессированных и заключенных спортсменов. Так, мы сёння прыўрочылі акцыю заўтрашняму сплаву па вадзе. Мы некалькі дзён прысвяцілі спартыўнай тэме, таму што, на наш прыватны погляд, гэтай тэме прыдзяляецца вельмі мала увагі зараз, і мы хацелі бы, канешне, трошкі аднавіць у памяці падзеі Беларусі і нагадаць пра тых, хто не баяўся выказаць сваю грамадскую пазіцыю і за гэта быў рэпрэсаваны страшным, жудасным дыктатарскім рэжымам. Але іх галасы гучаць гучна ў выглядзе нас, і кожны дзень мы нагадваем вам пра тых, хто не пабаяўся выйсці і замовіць сваё слова пра тое, што Беларусь павінна быць вольнай. Спортсмены в действительности многое делают у нас в стране. Они одни из тех, кто не боялся высказать свое мнение и не боялся репрессий, которые будут происходить. Они лишились практически всего. И в действительности им уделяется очень малое внимание. И люди даже продавали свои медали для того, чтобы помочь другим людям. И в действительности об этом надо говорить, об этом надо кричать. Ну, я абсалютна згодна. Мы, напэўна, астатняе аддаем дзеля таго, каб прыцягнуць увагу да тых падзей, якія зараз адбываюцца ў Беларусі. І нягледзячы на тое, што ў Беларусі заўсёды было меркаванне, што спорт па-за палітыкі, як паказалі жнівенскія падзеі, гэта далёка не так, і салідарнасць сярод спартоўцаў таксама ёсць. І сёння мы хацелі бы таксама зрабіць некаторыя заявы, якія, магчыма, дапамогуць нам хутчэй іх вызваліць з-за кратаў. Заявам это лучше ты уже расскажешь, потому что ты у нас больше по этой теме, чем я. Ну так аж расплакалась на ветру. Сёння дакладна стала вядома пра тое, што амаль не адбылася размова паміж Джо Байдэнам і Хуйлом. Таму мы хацелі бы прыцягнуць увагу з свайго боку і сказаць, што украінцы ў адрозненні ад гэтых лідараў не сталі маўчаць. І роўна сёння ад вельмі вядомай арганізацыі міжфракцыйнага аб'яднання «За дэмакратычную Беларусь» Олексієм Гончаренко було подано позов до Ірини Венедіктової для того, каб адчыніць крымінальную справу на Лукашенка, на яго злачынны рэжым за тое, што ён супрацоўнічаў з тэрарыстычным квазі-стварэннем у выглядзе так называемой ЛНР, якая не вызнаная ў свеце, але тым не менш созданы прэцэдэнт, і сённяшняя падзея сведчыць пра тое, што Украіна не застаецца па-за гісторыяй беларускай і робіць усё магчымае для таго, каб увесці тэрміновыя неадкладныя санкцыі, якія будуць біць па злачыннаму рэжыму і таксама дапамагаць нам вызваляць усіх тых, каго вы зараз бачыце па-за нашай спиной. А вот именно Украина и понимает, что именно, ну, к нам Путин лезет пищом. Он помогает режиму Лукашенко, он спонсирует режим Лукашенко. И в действительности вот это вот признание Лукашенко ЛНР я по-другому не назову. То есть это была попытка признания нелегитимным, извините, узурпатором, нелегитимное формирование в Украине попытались признать, и Украина жестко на это реагирует. И что самое интересное, не наши лидеры на это реагируют, а почему-то именно Украина. И Украина нам помогает. Причем намного больше, чем многие из представленных людей. И я реально в шоке. И, ребята, надо что-то менять. Надо уже в действительности, если вас что-то не устраивает, говорить, что меня не устраивает вот это, а не пытаться замолчать все наши проблемы. Мы 26 лет замалчивали проблемы, надо уже начинать о них говорить для того, чтобы их исправлять. Так, то сёння я хацела бы таксама падкрэсліць, што нядаўняе замоўленне з боку міжфракцыйнага аб'яднання «За дэмакратычную Беларусь» яшчэ гучала як гэта патрабаванне выслаць усіх дыпламатаў Беларусі з Украіны, поскольку яны на сённяшні дзень прадстаўляюць, па-першае, нелегітымную ўладу, па-другое, яны прадстаўляюць пагрозу беларусам непасрэдна, якія знаходзяцца ва Украіне. Таксама міжфракцыйнае аб'яднанне заклікала адчыніць крымінальныя справы, вызнаць Лукашэнка міжнародным тэрарыстам у сувязі з захапленнем самалёта, на якім знаходзіўся Раман Пратасевіч, і адпаведна тэрарыстычны рэжым Лукашэнка таксама. І плюс зараз ходзяць чуткі пра тое, што ўсё ж такі гандлёвая вайна паміж Украінай і Беларуссю непазбежна. Таму сённяшняя акцыя, паралельна з тым, што мы падтрымліваем нашых спартоўцаў, мы таксама выступаем з падтрымку, лічым, што именно такім чынам мы можам намагчыся таго, каб Беларусь нарэшце пабачыла чалавека за здаровым глуздам пры ўладзе і была накіравана на той дэмакратычны шлях, які мы назіраем у нашых суседніх еўрапейскіх краінах. Поэтому, ребят, присоединяемся к акциям в поддержку наших политических заключенных. Вы можете сами проводить акцию в любом городе, в котором вы находитесь. Но желательно, конечно, за территорией Республики Беларусь, потому что вы понимаете, насколько сейчас там это делать опасно. Вы можете в той же самой Украине, Польше, Литве, Латвии делать эти акции. Вам никто не нужен, вам не нужен ни поводырь, ни кто-либо еще. Вы можете сами подать заявку на проведение акции, и вам помогут. В Украине замечательные власти, которые, в принципе, за день, в принципе, организуют любые акции. Да, мы вот сегодня приехали, нас встретила здесь полиция, которая, в принципе, полностью вот с нами стояла от самого начала, как мы нас стали все ставить, и до нынешнего момента с охраной, со всем остальным. И никаких проблем с проведением нет. Проблема только в голове у людей, то есть потому что они думают, что они там либо не смогут, либо им кому-то нужен лидер. Ребята, берите уже все в свои руки. Вы можете что-то изменить сами. Вы можете собраться вдвоем, втроем, вчетвером и проводить акции, знакомить людей с тем, что происходит в действительности у нас в стране. Вы можете сами это сделать. Вам не нужны пастыри, вам не нужны пастухи, которые, в принципе, ничем не занимаются. Все равно этим занимаются обычные люди. Я хочу обратить внимание на то, что произошло в Литве. Я вот читал недавно, там ситуация такая произошла, что была выставка, на которую пришли наши люди. Их оттуда выгнали. Но почему-то всякие стрижаки там остались, а людей оттуда выгнали с охраной под руки, как у нас в Беларуси это происходит. Так, может, уже пора что-то менять? Ну так, хацела бы дадаць да гэтай тэмы і выказаць сваю салідарнасць з Наталляй Калегавай, з якой мы з'яўляемся калегамі, таму што мы абедзве вядзем праект дапамогі бежанцам, і, шчыра кажу, гэта абсалютна бескаштоўная, на мой погляд, нават без водгуку праца, але тым не менш набіраемся сіл і дапамагаем усімі магчымымі спосабамі. І стала вядома, што калі Наталя трапіла на выставу, якая прысвечана рэпрэсаваным беларусам, ёй паказалі на дзверы, папрасілі выйсці. Таму, Наталя, наша салідарнасць, мы лічым, што нейкая там Квяткоўская, пра якую ўвогуле нічога ніхто ніколі не чуў, ну, напэўна, яна не мае права такім чынам паступаць, і з нашага боку гэта расцэньваецца таксама як элемент рэпрэсіі супраць беларуса. І, канешне, мы будзем выказваць сваё незадаваленне і адначасова выказваць сваю падтрымку нашым калегам, якія і дзень, і ноч займаюцца пытаннямі людзей, лёс якіх іх турбуе больш за ўсё на сённяшні дзень. Таму, Наталя, калі ласка, трымайцеся, мы побач з вамі і заўсёды гатовы падтрымаць. Літва, вы малайцы. 12 дзень на мяжы, у вас самы класны лагер, у вас крутыя намёты. Вы паказваеце годнасць і еднасць. Роўна тая гісторыя, як з нашымі спартоўцамі, якія паказвалі. мужнасць і сілу сваіх магчымасцей. І тут я хацела бы адзначыць яшчэ цікавую такую рэч. Я не ведаю, ці памеціў ты, не памеціў, але нашыя спартоўцы, нягледзячы на тое, што на іх адбываецца паляванне, нягледзячы на тое, што іх рэпрэсуюць, за мяжой паказваюць вельмі цудоўныя вынікі. Я хацела бы перадаць вітанне Алене Леўчанка, якая на сённяшні дзень з'яўляецца вось такім, таксама Александра Герасіменя, якая не пабаялася агучыць сваю пазіцыю, атрымала за гэты тэрмін і знайшла ў сабе сілы бороться з злачынным рэжымам далей. Вы неверагодна клёвыя, таму я усім вам жадаю цярпення, мужнасці і сіл трымаць строй, а мы і далей будзем рабіць усё магчымае, каб ваша гісторыя не заставалася за шырмай інфармацыйнага вакууму. Не забывайте, в первую очередь у нас стоит освобождение политических заключенных, а потом честные прозрачные выборы. И все люди, которые пытаются сейчас подменить понятие и сказать, что у нас сначала стоит выборы, а потом освобождение политических заключенных, являются только предателями, то есть здраднікамі. Причина очень простая. Наши большинство лидеров сидит в тюрьме. Их надо первоначально достать из тюрьмы, а потом проводить честные выборы. И я не понимаю тех людей, которые кричат, что давайте мы за честные выборы, а потом выпустим политических заключенных. Я вот вообще не представляю, как можно это делать. Ну, я хацела бы адзначыць, што некаторыя ўвогуле прапануюць спачатку адчыніць мяжу, а потым вызваліць палітычных заключённых, вязняў. Таму сённяшнія падзеі сённяшняга дня паказалі, што насамрэч вось тая беларуская апазіцыя, яна за кратамі, а ўсё, што нам у кошыкі падкладае пуцінскі рэжым, яно зараз вылазіць наружу, таму чыніць супраціў нам зараз прыйдзецца не выключна лукашысцкаму рэжыму, але і тым, хто намагаецца захапіць уладу рознымі спосабамі. Мы бачым бабарыканцаў, мы бачым цапкалаўцаў, латушкінцаў, і зараз далучаецца, на мой погляд, яшчэ і штаб Ціханоўскай да гэтай ўсёй маскальскай гісторыі, таму вельмі уважліва сачым за тымі падзеямі. А сённяшні мой стрым таксама прысвечан таму, што афіцыйна, як прадстаўніца каманды Мікалая Статкевіча «Народная грамада», я сёння хацела бы выказаць сваё незадавальненне некаторым штабам. Гэта штаб Бабарыкі, штаб Цапкала, штаб Латушка і штаб Ціханоўскай. З сённяшняга дня я у апазіцыі да гэтых штабоў, і я буду займацца тым, чым займалася ўвесь гэты час у Беларусі, дыанонам тых прыхільнікаў гэтых штабоў, і мы будзем паказваць выключна праўду, якая будзе адчыняць людзям вочы, і гэтыя людзі будуць далучацца да той справжняй апазіцыі, якая за Беларусь, але не за здачу інтарэсаў Беларусі ў рукі ворага Украіны і Беларусі. Потому что в действительности, ребят, вы поймите одну маленькую вещь. Вот, допустим, сегодня одна из вещей, которая произошла, это мы начали выступать против плана «Перамога», потому что ДДОС защита, которая находится, она находится в России. А вы знаете, что для того, чтобы сделать ДДОС защиту вот эту вот, надо полностью предоставить права на, ну, не права, а доступ к этому сайту. И, в принципе, вот, ну, если вы почитаете про все это дело, то вы поймете, что, значит, вот эта вот платформа, по сути, сама декодирует данные. То есть, ребят, мне после этого все равно, в какой точке мира будет находиться сервер, потому что декодировка происходит в России. Что вы делаете? Зачем в боте, зачем у вас в боте стоит указание города, улицы и место работы? По этим данным можно в любой налоговой узнать ну, адрес проживания человека. Вы понимаете, что это деанон полный? Может быть, хватит уже? Может, в действительности хватит у нас этих политических заключенных? Может, мы реально пойдем уже до конца, до победы? Я поддерживаю план послов, потому что они не запрашивают данные личности. Почему Байпол, а все-таки, на минуточку, это бывшие представители милиции, и неизвестно, кто-нибудь там еще остался на службе или нет, находится под прикрытием или нет. Почему они запрашивают данные, которые приводят к деанонной личности? Почему их сайт, да, это как его защита от DDoS, находится в России? Задайте себе этот вопрос. Я, конечно, понимаю, что это как его, на меня будут накидываться тонны ботов и всего остального. Но напишите мне в комментариях, а что сделала Латушко? Расскажите мне, что сделала Латушко по дням. Распишите. И вы поймете, что ничего. Ничего он не сделал за все это время. Так же, как и штаб. Все вот эти вот встречи, какие выники этих встреч? Вот ты можешь сказать, какие выники этих встреч? Не, ну слухай, было агучана, што ўсё гэта робіцца дзеля карцінкі. Мы разумеем, што... Пастаў, калі ласка, камеру. Мы разумеем, што дзейсна... Перахапі, я просто Да. Скажем, камера на втором гаджете упала. Здесь довольно-таки сильный ветер. Ветер, я бы сказала, такой моцны. Да, в действительности, нам было озвучено именно, из-за чего вообще вся вот эта Зараз я ситуация поставился. произошла. Верите вы или не верите, пытаетесь вы нас заткнуть или не пытаетесь, но нам было озвучено, что это делается ради картинки, и у нас было затребована картинка протеста, понимаете? На том месте, где мы вышли не для картинки. Вітаю, вітаю, сябры, да, трошкі И в действительности зараз паставім камеру, таму што уже не в первый раз, понимаете, сливы идут вот эти вот людей. Хотя бы взять фонд «Страна для жизни». Ни одному человеку после этого не было, блин, принесено извинения. А Бегун сбежал с базами. И он, по сути, об этом говорил в прямом эфире на ОНТ, когда выступал. Это человек, который работал в фонде «Страна для жизни». Сколько можно людям лгать? Мы добиваемся одного: прекратите лгать. Если вы хотите действовать, то те люди, которые хотят действовать, они объединяются. Сейчас объединение, в которое практически все входят, это ШОС. Штаб за все это время не объединился ни с кем. За всех 10 месяцев. За 10 месяцев протеста сколько было раз запрос на объединение, объединение штаба не произошло ни с кем. Ни с одним человеком. Поэтому ситуация в том, что там Патрымай мне, кто-то пишет, калі ласка, что вось я так там камеру. Обижен, еще что-то. Я не обижен, мне все равно. Вхожу я в это, не вхожу объединение. Я и в ШОС Трымай. не вхожу объединение. То есть я их поддерживаю всячески, но я не вхожу в объединение. Здесь ситуация совершенно в другом. Я призываю не со мной объединяться, не меня Чаму гэта? куда-то это. Я призываю, чтобы штаб объединился со всеми демократическими силами и перестал страдать фигней. Я призываю, чтобы вместо того, чтобы, это, как его, когда открывается вот этот вот план супротив, чтобы не делали перамогу, а когда вы делаете все просто наперекор, просто так, от нечего делать. Кто-то делает какую-то активность, а вы ее либо присваиваете, либо делаете точно такую же, чем сбиваете повестку тех людей, которые хотят этим заниматься. Если вы не хотите этим заниматься, отойдите нафиг в сторону, не мешайте людям. Не, ну відавочна, што займаюцца з прыватным інтарэсам, таму што на кану цэлая краіна пастаўлена, і мы зараз бачым, што яе за тыя долги, якія накапалі за 26 год, спрабуюць проста аддаць, падаць. Сябры, мой заклік, я заўсёды казала, што я не вбіваю ў апазіцыйныя сілы клін, паколькі ў мяне свае заручнікі, я сама ёсць структура апазіцыйная. Адна з наймацнейшых у Беларусі прадстаўнікаў, бачыце, але тым не менш, на сённяшні дзень, калі 10-ы месяц абсалютнай здрады ў Беларусі, невыкананыя патрабаванні, якія мы намагаліся высунуць падчас выбарчай кампаніі, лозунгі, з якімі мы ішлі, яны не былі пачутыя. Мы кожны дзень атрымліваем новых і новых палітычных зняволеных. У нас ёсць забойствы, у нас ёсць самагубствы. І насамрэч, шчыра кажу, прыватна мяне гэта гісторыя вся ўжо вельмі дастала. І, канешне, як адна з прадстаўнікоў апазіцыйных сіл, я павінна зрабіць усё магчымае, каб прыпыніць той генацыд, які адбываецца ў Беларусі. І наконт аб'яднанняў я заўсёды казала: нас аб'яднае не прыватная асоба. Мы кожны зараз прадстаўляем сабе адзініцу, нас аб'яднае ідэя. А над ідэяй патрэбна працаваць. Таму не бойцеся далучацца да ініцыятыў, не бойцеся падтрымліваць. Адзінае, што звяртайце ўвагу, з якім пасылам, з якой павесткай ідуць актывісты, што яны прапануюць, і як яны бачаць выхад з той складанай сітуацыі, у якой апыніліся беларусы, і тыя, якія знаходзяцца ў Беларусі, і тыя, якія знаходзяцца за мяжой. Будзьце уважлівы, звяртайце увагу на тых, хто робіць, дзе знаходзіцца, дзе анонсе, рабіце ўсё тое ж самае, што мы рабілі 10 месяцаў, потому што вельмі важліва ведаць, хто знаходзіцца побач з вамі і што ад іх можна чакаць. Лакмусовая бумажка, ребята, это те люди, которые говорят сразу же, что Россия не при делах. Для меня недавно Светлана Тихановская покрасилась полностью в цвет предательский, когда было отправлено письмо Джону Байдену, в котором было сказано, что проблемы Беларуси не носят геополитический характер. То есть в проблемах Беларуси Россия не имеет никакого отношения. После этого я забираю окончательно свой голос за Светлану Тихановскую. И в действительности я уже извинялся. Прошу еще раз прощения за то, что я сдал за нее подписи. Ну так, да гэтага часу таксама з майго боку надавалася яшчэ падтрымка штабам, пакольку я не раз замаўляла, што каманды Народнай Грамады на ўзроўні прэзідыума была надана падтрымка, але як асабістасць я маю права абіраць, я карыстаюся сваім зноўку голасам і кажу, што мой голас на сённяшні дзень супраць усіх прадстаўнікоў, якія знаходзяцца на волі. І адзіная мэта, якая зараз у мяне застаецца, гэта як мога хутчэй вызваліць патрыётаў за кратаў і надаць ім магчымасць будаваць вольную незалежную Беларусь, незалежную ад усіх. І галоўнае, гэта тыя людзі, якія змогуць чыніць супраціў страшнай суседкі, абсалютна такому ж самому дыктатарскаму рэжыму Пуціна. І на сённяшні дзень уся наша праца будзе накіравана роўна на тое, што мы будзем займацца выключна пытаннямі палітычных зняволеных і санкцыямі. Жыве Беларусь! Жыве вечна і слава Україні! Героям слава! І Путин хуйло. Путін хуйло. А, Владимир Неумиржицкий зайшов. Чекайте, у мяне яшчэ чат ідзе. Сябры, вітаю. Вот так. Так, трошкі з вамі яшчэ паразмаўляю. Віталь пайшоў размаўляць з прадстаўнікамі дзяржаўнай службы Украіны. Дарэчы, у нас ніколі не было з імі праблем, а ў адрозненне ад Беларусі, вы ведаеце. А нас тут не катаюць бескаштоўна ў аўтазаках і дубіналам перад тварам не машуць. А я хацела бы вам паказаць, што вакол мяне адбываецца. Мы сёння знаходзімся на Каменец-Падольскай крэпасці. Мы не заходзілі ўнутр, гэта асабісты будзе фільм Віталія, вы пабачыце яго на канале, мы будзем здаваць асабіста. Сёння пакажам вам трошкі лакацыі і пойдзем далей працаваць, таму што насамрэч пасля сённяшніх падзей, пасля ўчорашніх здрад, я лічу, што зараз праца у нас трошкі дадасца. Мы сёння праязджалі каля скал і мы палічылі, што гэта, напэўна, тыя самыя укры, якія капалі мора, адбілі скалы ў Каменец-Падольску. Так што, Украіна, вітаю. Друзі, вітаю. Не забывайце ставіць падабайкі, не забывайце пакідаць каментары, гэта вельмі важліва. І нагадваю, сённяшняга дня я ў апазіцыі да апазіцыі поўнасцю. Жыве Беларусь!